Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Пахвалены Ісус Христос, шановныя радыёслухачы і ютуб-гледачы на нашым канале. Сёння у эфіры праграма «Манаства на Беларусі» і вось такі незвычайны госць. Чаму незвычайны? Таму што вельмі даўно у нас не было сясцёр. І вось з намі цяпер тут у студыі сястра Людміла Рубніковіч, якую вы ўжо добра ведаеце, якая вядзе нас перадачы для дзяцей, і яна расказвае пра герояў Бібліі. А сёння яна прыехала для нас, каб расказаць пра сваіх герояў сваёй кангрэгацыі і ўвогуле пра гісторыю сваёй кангрэгацыі. Пахвалены Ісус Христос. Навекі вечна, хвала Христу, сястрычка, вітаю. Перадусім хачу падзякаваць за запрашэнне. Гэта для мяне вельмі прыемная неспадзянка такая. Вось вельмі цешуся, што магу тут з вамі быць і штосьці распавесці пра сваю кангрэгацыю. Сестра Людмила, можа, вось мы заўсёды так жартуем, што сястра просто РМ, Радыё Марыя, таму што вельмі цікава, не ведаеце, вы сустракаеце ці не, заўсёды манаскія асобы, яны пішуць пасля свайго імя прозвішча, як бы абрэвіатуры, у якой расшыфроўваецца як бы місія ордэна або назва ордэна. І вось сёстры францішканкі сям'і Марыі маюць такі РМ. Вось, можа, распавядзіце, што такое РМ? Так, як вы ўжо сказалі, гэта абрэвіатура, у якой расшыфроўваецца поўная назва кангрэгацыі. Наша поўная назва кангрэгацыі сёстры францішканкі сям'і Марыі. РМ. Чаму РМ? Таму што гэта польская абрэвіатура і па-польску яна гучыць Родзіна Марыі. Сёстры францішканкі Родзіны Марыі. Мы бяром гэту абрэвіатуру, таму што, агульна сёстры гэта так прынялі, і мы таксама карыстаемся з РМ. Але каб, напрыклад, па-беларуску гэта была абрэвіатура, іна б выглядзела трошкі інакш, было б СМ, правда? Але мы карыстаемся з РМ з лацінскіх літар, і таму таксама прызнаёмся да Радыё Марыя. Знайшлі друг друга. Сястра, то можа мы пойдзем менавіта па гэтай гісторыі, у які момант была неабходнасць вось менавіта стварэння такой кангрэгацыі і якую місію яна павінна была несці з самых пачаткаў. Ну і, канешне, пра героя свайго, гэта, напэўна, заснавальніка, і хто гэта быў, і чаму меў такое пакліканне, можа, не чаму, а як гэтае пакліканне рэалізаваў? Я, можа, пачну трошкі з заснавальніка. Гэта вельмі харызматычны чалавек на тыя часы. Ён нарадзіўся у 19 стагоддзі, а менавіта ў 1822 годзе. Імя яго Зыгмунд Шчэсны Фэлінскі. Гэта святар, пазнейшы святар. На той часы ён нарадзіўся ў Ваютыне, гэта цяперашняя Украіна, у польскай сям'і, у мнагадзетнай польскай сям'і. З дзяцінства ведаў, што такое гора, бо бацька ягоны рана памёр. Маці была на ссылку заслана, і таму дзеткі, якія засталіся, былі адны, хто ў родственнікаў, хто ўжо вырас і самастойна сабе радзіў, не? І калі Фэлінскі Зыгмунд Шчэсны вырас, яго блізкія родственнікі дапамаглі яму здабыць адукацыю. Ён атрымаў адукацыю ў універсітэце ў Маскве, матэматычны выдзел закончыў. Потым у Францыі вучыўся і ўрэшце атрымаў пакліканне, бо заўсёды ён вырас у вельмі пабожнай хрысціянскай каталіцкай сям'і, дзе маці сваіх дзетак выхоўвала да веры, штодня маліліся на ружанцы. І таму у Фэлінскага быў заўсёды на першым месцы Бог. І ягоным сябрам быў на тыя часы вельмі знаны пісьменнік польскі Юліуш Славацкі. Юліуш Славацкі паміраў на руках свайго сябра Фэлінскага. І ў Фэлінскага, нашага заснавальніка, на тыя часы, калі ён бачыў смерць свайго сябра, паявілася такое пытанне, у чым сэнс жыцця. І доўга думаючы, ён вырашыў аддаць сваё жыццё на службу Богу. Паступае ў семінарыю ў Жытоміры, гэта Украіна. Потым усе бачылі ягоныя выдатныя адзнакі, што ён адукаваны, мудры. Пераводзяць яго у
рымска-каталіцкую духоўную акадэмію ў Санкт-Петербургу, дзе ён яе выдатна заканчвае і атрымлівае з рук біскупа пасведчанні. І ў гэтым часе Зыгмунд Шчэнсны, як святар, працуе у адным з касцёлаў Санкт-Петербурга, дамініканскім касцёле святой Кацярыны, бачыць такую патрэбу жаночых рук, матчыных жаночых рук. Чаму? Таму што ён бачыць многа дзетак, якія не маюць ні бацькоў, не маюць што з'есці, яны адны бегаюць па гораду непамытыя, гразныя. І на той час Зыгмунд Шчэнсны, ён быў спаведніком у духоўнай акадэміі, духоўным айцом, і спавядаў таксама многа людзей. Праз гэты кантакт з рознымі людзьмі былі таксама дзяўчаты, якія прыходзілі да яго на духоўнае кіраўніцтва, дзе ён напэўна вычуў, што гэтыя дзяўчаты хочуць штосьці нейкае іншае жыццё. І такім чынам у яго паявілася такая мысль, каб заснаваць кангрэгацыю. Так і паўстала наша кангрэгацыя, некалькі сясцёр першых, якія жылі ў Петербургу, заснавальнікам якіх быў святар Зыгмунд Шчэнсны Фелінскі. Ён дапамагаў ім, ён купіў першы дом, дзе сёстры адчынілі школу для дзетак, інтэрнат. Быў нават маленькі шпіталь, быў нават дом прыстарэлых, дзе старычкі знаходзіліся. І так сёстры пачалі працаваць у Санкт-Петербургу. Тады гэта была царская Расія, але яны выдатна гэта рабілі. І просьбай нашага заснавальніка да сясцёр была такая, каб сёстры заўсёды займаліся людзьмі, якія найбольш патрабуюць апекі, дапамогі. Вось такая гісторыя нашага заснавання. І потым нашы сёстры, што цікава, працавалі таксама на тэрыторыі Беларусі. Праўда, до рэвалюцыі працавалі ў Порплішчы, ў Буцлаве, але рэвалюцыя не дазволіла дальнейшай дзейнасці сёстрам, і яны вымушаны былі пакінуць край, і усе выехалі ў Польшчы. Таму у нас асноўная, можна сказаць, колькасць сясцёр знаходзілася на тыя часы ў Польшчы, дзе выдатна наша кангрэгацыя развівалася, і да гэтай пары так ёсць. І сёстры прыехалі працаваць ужо, як наступіла оттепель, так званая, постсавецкая, у далёкім 90-м годзе. Прыехала сястра Эльжбета Венерска, полька, якая, я так думаю, што яна случайна у нас появилась. Але у Бога няма здарэнняў выпадковых. І таму яна прыехала да нас у Глыбокае і побачила ситуацію, якая там була. Былі дзеткі, былі дарослыя, былі моладзь была. Яна бачила патрэбу рук сясцёр, да? І калі вярнулася ў Польшчу, маці-настаятельніца распавяла усю сітуацыю, якую яна бачила, і прайшло 3 месяцы, сястра да нас вярнулася ўжо да працы. І пачынаючы з 90-х гадоў у нас у Глыбокім менавіта адчыніўся першы дом пасля такога далёкага дліннага прамежутка до рэвалюцыі і 90-х год 20-го стагоддзя. І з 90-го года у Глыбокім сёстры працуюць. Маем яшчэ у Варапаеве, гэта 40 кіламетраў ад Глыбокага гарадскі пасёлак. Таксама нашы сёстры там працуюць, нясуць паслугу. Сястра, я хочу яшчэ вярнуцца ў такі момант, калі вы казалі пра гэтыя матчыныя рукі, так? Як бачу ваш заснавальнік менавіта гэтую працу? Які харызмат улажыў у вас? Такога, чым павінным асаблівым вы павінны былі займацца на яго думку, так як ён бачыў, і як вы гэта рэалізоўваеце у сённяшняй рэчаіснасці? Заснавальнік
калі заснаваў нашу кангрэгацыю, харызматам галоўным пакінуў для нас гэту любоў Бога і бліжняга. У чым гэта праяўляецца, у якіх рысах? Менавіта ў рысах пакоры і паслухмянасці, з якой сёстры ідуць стаяць перад Богам, з гэтай пакорай, прастатой і ідуць да людзей, якіх штодня спатыкаюць. Менавіта становяцца перад чалавекам з прастатой і пакорай і распавядаюць пра Бога. У той момант, калі заснавальнік нас засноўваў, гэта былі маленькія дзеткі. І таму тут дзеткі, якія патрабавалі дапамогі. І тут сёстры усе свае сілы накіроўвалі на іх, на бедных людзей, патрабуючых дапамогі, старычкоў, старушак, хворых. На даны момант гэта наша прастата і пакора накіроўваецца ў розныя напрамкі касцёла, дзе касцёл патрабуе ад нас якой дапамогі. Мы таксама прадоўжваем нашу службу, это выхаванне дзетак у школах, у дзіцячых садках, у дзіцячых дамах, несучы ім радасць, пацеху, навучаючы іх катэхезе, дапамагаючы ім. Але таксама сёстры з гэтай пакорай і радасцю, прастатой ідуць туды, дзе касцёл патрабуе. Напрыклад, паслуга духавенству ў семінарыях, у кур'ях, у парафіях, як арганісткі, закрысціянкі. Цяпер у нас, там, дзе касцёл нас кліча, мы адгукаемся. Вось. А сястра вось, напрыклад, у Глыбокім, вось Глыбокая альбо Варапаева, бо калі прыязджала тут ваша моладзь, проста якой мы былі, правда, вельмі захоплены. Адчувалася адразу такая фармацыя, вельмі прыгожая, добрая фармацыя, і вось яны, напрыклад, кажуць, што ўвесь час там сёстрамі паўдня сядзяць у касцёле. Вось што яны там такога робяць? У нас у Глыбокім гэта катэхетычная пляцоўка. У нас сёстры катэхізуюць у закрыстай, у нас ёсць святліца, і таму моладзь нам вельмі дапамагаюць у гэтай святліцы. У нас яны валанцёры, і у нашай супольнасці нас 3. Ёсць сестра Ірына, якая з Украіны, сестра Анна, настаятельніца, і я, мы беларускі, а сестра Ірына у нас займаецца святліцай. І іх поўнасцю запрасіла як валанцёраў у гэту дзейнасць. І яны на розныя спосабы, на якія толькі могуць, праводзяць час у гэтай святліцы, там гуляюць з дзеткамі, малююць штосьці, дапамагаюць у розных патрэбах. А што такое, можа яшчэ патлумачым, што такое святліца, вось чым менавіта там займаюцца дзеці, і што сёстры з імі робяць? Святліца, гэта, каб, можа, нашы глядачы добра зразумелі, гэта прадлёнка, так званая, так? Толькі гэта каталіцкая прадлёнка, дзе больш увагу мы кіруем на Пана Бога, на малітву, ёсць малітва, так? А таксама дзеткі робяць лекцыі, гуляюць, малююць. Усё тое самае, што ў абыкнавеннай прадлёнкі, толькі па-другому. Можа, там больш сэрца, а нават не можа, а напэўна. І таму дзеткі прыходзяць з радасцю, адрабляюць лекцыі. У нас ёсць прафесійныя настаўніцы, якія памагаюць адрабляць матэматыку. Яны захопленыя гэтай настаўніцай, і адной, і другой, што яны гэтак ім дапамагаюць. Кажуць, нам бы такіх настаўніц у школу. Яны хуценька адробяць лекцыі, потым ядуць там, і потом у іх ёсць момант, калі могуць пайсці пагуляць, гульнявы пакой ёсць.
у якім ёсць розныя забавы настольныя, і яны могуць, ну, шмат чаго цяпер нам Карытас падарыў такія планшеты, дзе можна гуляць, у іх там маляваць, і гэта для іх вельмі такое цікавае ўсё. Вось, і таму дзеці ахвотна на гэта прыходзяць з 2 часоў да 6 гадзіны, яны, гэта для іх проста момент, вельмі хутенька ўсё праходзіць, яны давольныя. Вось, а запрашаем мы гэту святліцу дзетак нашых парафіяльных і не толькі. Звяртаем увагу на дзетак, якія з такіх сямей альбо мнагадзетных, альбо неблагополучных, если так можна сказаць, дзе бацькі выпіваюць ці штосьці такое, не? Каб дапамагчы гэтым дзеткам у развоі і нейкую любоў да іх праявіць, каб яны ведалі, што ёсць добрыя людзі, што можна, каб яны мелі дзяцінства прыгожае. Так, што ёсць такія матчаныя рукі у выглядзе сясцёр, якія так служаць. Сястра, можа яшчэ вось такое пытанне агульна, так? Вось вы працуеце ў Беларусі, у вас тут 2 дамы. А у свеце колькі вас і дзе, можа, у якіх частках свету вы працуеце? Так, усіх нас, баюся памыліцца, троху за 1000 сясцёр. І мы працуем у розных кутках свету. Пачну з Беларусі, потым у Расіі мы ёсць, потым мы ёсць, канешне, у Польшы, там асноўная маса сясцёр, потым мы ёсць нават у Афрыцы, гэта нядаўна пляцоўка адкрытая, місійная, вельмі там сёстры працуюць таксама з дзеткамі, дзіцячы садок там, потым сёстры ёсць таксама ў Бразіліі, там таксама ўжо пакліканні свае з тых зямель бразілійскіх, і сёстры таксама працуюць у Італіі, у Рыме канкрэтна, у шпіталі Бамбіно Джезу, дзе маленькія дзеткі хворыя ляжаць, і там нясуць паслугу сваю сярод гэтых дзетак, як медсёстры. А колькі пакліканняў такіх сваіх, назовем, беларускіх пакліканнях, вось колькі сясцёр з Беларусі вось менавіта так адкрылі для сябе менавіта вось гэты ваш харызмат? Колькі увогуле ўсіх сясцёр? Беларусак, так. Так, так хіба з 10, цяпер бы должна было пералічыць. 10 сясцёр, у нас было больш, але пакліканне гэта такая рэч, патрабуючая увагі і вытрымкі. Таму часць сясцёр не вытрымала, адышла, але тыя, которые засталіся, нас 10, і вот мы у Беларусі, тут нас беларусак 4, а наступныя ў розных кутках свету. Раз'ехаліся з такім місійным. Сястра, вось я памятаю, калісьці яшчэ так пашчасціла сваімі вачыма быць у глыбокім у той момант, калі вы святкавалі сваё 25-годдзе манаскіх абяцанняў, і вось як я памятаю, што мы яшчэ на радыё, думаю, што нашы радыёслухачы таксама гэта памятаюць, што мы ўжо размаўлялі пра гэта. Сястра калісьці дзялілася, але ўсё ж такі, як это адбылося 25 год таму назад? Што такога захапіла вось у гэтай, менавіта ў гэтай місіі, што вось менавіта такі шлях выбраць? Можа, такую караценькую гісторыю менавіта да гэтай кангрэгацыі? Можа, пачну з таго, што я ввогуле думала пра манаскае жыццё, можа, у 8 класе ўжо. Я у сваім жыцці спаткала розныя кангрэгацыі, эўхарыстак, місіянеркі святой сям'і, здаецца, так яны называюцца. Але гэта спаткала, і ўсё. І пакліканне даець Гасподзь, і, напэўна, ён ведае, у якім моманце і куды мяне паслаць на службу Господу. У маёй парафіі, я паходжу з глыбокага, у капліцы быў такі абраз Маці Божай Астрабрамскай, дзе я вельмі любіла маліцца. І таму, калі разважаючы на 25-годдзе сваё, успамінала, як гэта пакліканне магло ў мяне расці ў сэрцы, то, напэўна, сваё пакліканне я дзякую Маці Божай. Бо стоячы перад ёй на каленях, не ведаючы пра гэта, яна мяне паклікала да сябе.
І чаму я не пайшла да эўхарыстак, напрыклад, чаму не пайшла да місіянерак святой сям'і, а пайшла да сясцёр францішканак сям'і Марыі. Сям'я Марыі. Дзіўна, не? Дзіўна і не дзіўна, не? Яна запрасіла ў сваю сям'ю, калі ласка заходзь, і я адказала ёй, так? Таму, як сястра Эльжбета ў 90-м годзе прыехала, я не ведала, што нейкая сям'я Марыі, што яна належыць да гэткай кангрэгацыі, што гэта кангрэгацыя называецца сям'я Марыі. Не, я толькі шукала на той час, і гэтат пошук, як бы, Гасподь мне дапамог выбраць. Во, у цябе сястра ёсць? Паразмаўляй з ёй. І я паразмаўляла, і, ну, так. Вось, і таму маім сэрцы, ну, пакліканне да сям'і Марыі менавіта якось Маці Божая мяне запрасіла. Ну, а вы ахвотна згадзіліся на гэта, сестра. Вось мне яшчэ такое пытанне прыйшло цяпер у галаву. Не вельмі цікава, бо не ведаю, ці можна гэта паказаць. Вось сёстры маюць такі фіялетавы пас. Што ён значыць? Бо гэта вось цікава, таму што, ну, сапраўды, такі каляровае штосьці. Фіялетавы пас. Я ўжо сказала, што наш заснавальнік, гэта святар Зыгмунд Шчасна-Філінскі, святы, ён быў арцыбіскупам. І як нашы дарагія тэлегледачы ведаюць, што арцыбіскупы маюць такія паясы, ну, носяць такія паясы. Колер гэтых поясаў вельмі пахожы да гэтага колеру. Колер паска таму такі выглядзіць, не? Тут 3 вузялкі, яны азначаюць шлюбы законныя, чыстасць, убуства і паслухмянасць. Мы гэтыя шлюбы складаем, аддаём сваё сэрца Богу, жывучы ў чыстаце, паслухмянасці і ў беднасці. Не маем сваіх дамоў, не маем сваіх машын. Усё гэта у нас агульнае. Жывём у беднасці. То есть тое, што ў нас ёсць, гэта адзенне, якое нам паш'юць, і гэта вось, а ўсё астатняе гэта супольнае. І таму, з адной стараны, гэта вот такі пояс, да, шнур з такім колерам арцыбіскупскім. А з другой стараны ружанец. Ну, сям'я Марыі, заўсёды Марыя гэта ружанец, заўсёды ўсе ведаюць, што калі хочаце маліцца да Маці Божай, маліцеся на ружанце, яна выслухаюць. І тут такі прыгожы медалік. Вось, магу паказаць. І тут Марыя, дзеткі, і напісана па-польску «Естам дзецкім Марыі». Я дзіця Марыі. Вось, і такое у нас адзенне. Вот, ружанец, пояс, ну і крыж, які прыналежнасць да Хрыста нам узгадваюць заўсёды, што Христос заўсёды з намі, ён блізка абараняець нас. Сястра, вось я ведаю, што акрамя Беларусі таксама, ну, пашчасціла, альбо была такая магчымасць працаваць у іншых краінах. І вось якая розніца вось менавіта працы, дзе працавала, канешне, трэба так зазначыць, той, хто не ведае. Думаю, што шмат хто не ведае. І таксама якая розніца была вось паміж гэтай працай у Беларусі і працай там? Ну, я працавала, можна сказаць, у розных месцах. Пачаткова першым такім маім месцам, можа, не заўсём працы. Гэта было звязана з адукацыяй, гэта была Польшча. Я 5 гадоў вучылася ў Польшчы, і таму не магу сказаць, што гэта была праца, але тое, што я там спаткала, навучыла мне чамусьці, а нават многаму, так? Канешне, Польшча адрозніваецца ад нашых сторонак, ад Беларусі, там катэхеза ў школах, там другі ўзровень, кнігі для катэхетаў, для дзетак, там усё на іншым ўраўні, і часамі мне здавалася, што палякі гэтага не заўважаюць і не дзякуюць, што ў іх так добра і ўсё ёсць. Потым Гасподь мяне паслаў, працавала, канешне, на Беларусі нейкі час, потом паслаў мяне ў Расію. У Расіі я была ў такім горадзе Пскове, дзе ў нас была пляцоўка парафіяльна-катэхетычная, можа, больш парафіяльная, чым катэхетычная, бо гэта звязана з малай колькасцю людзей. Парафіян там было раптам 50 чалавек, якія прыходзілі ў нядзелю, у асноўным у нядзелю,
і катэхеза была ў мяне нядзельная, я дзеткамі ў нядзелю займалася. Як цяпер помню, прыгатовіла да першай камуніі 6 дзетак. Гэта была вялікая колькасць. Усе дзівіліся, адкуль столькі дзяцей. Але гэта такая рэчаіснасць, бо Пскоў гэта тыпова праваслаўны горад. І касцёл там, так нават дзівіліся, адкуль католікі паявіліся. А католікі гэта беларусы, літоўцы, украінцы, і, можа, нават цыгане былі. Нават былі цыгане, што цікава, не? І, можа, трошку рускіх было, да? У которых корні дзесьці альбо польскія, альбо украінскія. Вось. І таму там сітуацыя зусім другая, заўсёды, другая, так, там з-за малай колькасцю людзей выдавалася, што няма чаго рабіць, не? Это был пасля такога, як у Беларусі, прыязджаеш, дзе ў Беларусі па 300-400 чалавек у касцёле на адной імшы дзяцей да першай камуніі 60, там прыходзіш, а тут видишь на катэхезе 6 чалавек, не? І гэта вельмі складана. Потым Гасподзь паслаў мяне ў другі горад з другой місіяй, гэта Санкт-Петербург, там, дзе мы былі заснаваныя. Там, дзе святы Зыгмунд Шчэсны-Філінскі, наш заснавальнік, пачаў нашу кангрэгацыю, да? То есть там мы пачыналі сваю дзейнасць. Нас там было 3 сястры, і асноўнай працай гэта была праца ў семінарыі духоўнай, дзе клерыкі выхоўваліся на будучых святароў. Мая праца была звязана трошку з такімі папярковымі справамі, гэта бухгалтерія, а акрамя таго яшчэ катэхеза. Там было інакш, там таксама была нядзельная катэхеза, але там уже расіяне гавораць пра Санкт-Петербург, што это культурная сталіца Расіі. Людзі адукаваныя, дзеці інтэлігентныя, і там іх больш, там відаць этот развой зусім на іншым ураўне, нейкая перспектыва там відаць. З-за таго, што большы горад і больш людзей, і відаць было жаданне гэтых людзей штосьці пазнаць. Дзеткі былі заінтарэсованыя, так не магу сказаць, што Пскове былі не заінтарэсованы, але розніца была. Вось. І такім чынам я займалася катэхезай, дапамагала ў семінарыі. Другія сёстры, якія са мной працавалі, закрыстыянка сестра адна была ў закрысты, другая гасцямі семінарыйнымі займалася. Такая у нас была паслуга. Вось. Сястра, вось, і такая, я, напрыклад, так адчуваю, што гэтая кангрэгацыя, яна была мела такое пакліканне, вось, быць такой мамай у хабіце, так, людзей, якія патрабуюць. Такая вось неверагодная рыса. Мне здаецца, такой вось, так, жывучы таксама такім жыццём, вельмі важна, каб жанчына менавіта тут у гэтай кангрэгацыі адкрыла сваё мацярынства. Так, это такі спосаб мацярынства, так, такі крыху ў іншым аспекце. Як, на што у штодзённасці праяўляецца вось гэта мацярынства вось там сярод тых людзей, сярод тых дзяцей, сярод тых людзей, якіх вы працуеце? У штодзённасці. Я ўжо ўзгадала пра святліцу, так? У святліцы, напрыклад, у глыбокім да нас прыходзяць розныя дзеткі з розных сямей, і таму мы стараемся, як сёстры, стварыць такую сямейную атмасферу. Вядома, што у каго з дзетак няма сям'і, то ці маму, ці тату ты не заменіш, але можна стварыць такое штосьці, такое цёплае гнёздышка, я так заву, дзе гэты рабёнак будзе адчуваць сябе бяспечным, што на яго не будуць там крычаць, ён не будзе шарахацца нейкага шораху і баяцца чагосьці, што на яго хтосьці там накрычыць. Заўсёды памятаем пра Марыю і ейныя рукі. То есть у нас адна з апекуноў нашай кангрэгацыі гэта Маці Божая Марыя, і з Бібліі мы ўсе ведаем, што Маці Божая гэта была поўная паслухмянасці, пакоры, ціхасці, але
Але ў гэтай паслухмянасці, пакоры, ціхасці, і яна была так настойчывая і так накіроўвала да свайго сына і несла такі супакой, радасць, такую, таксама у нас пакравитель святы Францішак, так, который з радасцю, з пакорай звязаны. Вось, і мы стараемся гэтых нашых апекуноў запрашаць у сваё сэрца на пачатку нашага штодзённага дня, да, на адарацыі, на малітве, запрашаем, каб яны нам дапамагалі, бралі нашы рукі ў свае рукі, і мы ішлі ўжо з францішковымі ці з марыйнымі рукамі да гэтых дзетак ці людзей, якіх спатыкаем, напрыклад, не? Ці на катэхезе, да якіх прыходзім дзяцей, так. Вось, каб нясці гэту любоў, матчыную любоў Марыі, сям'і Марыі. Я вось так яшчэ хачу запытацца, як выглядае дзень сястры францішканкі сям'і Марыі? Ну, у нас, у нашай супольнасці, мы пачынаем малітвы о 7 гадзіне, выстаўленыя на свяцейшыя дары. У нас маем такую ласку, прыходзіць святар часамі, настаятельніца мае таксама дазвол, каб адчыніць табернакуль, мы молімся пры выстаўленых святых дарах. Вось, пасля малітвы ідём на імшу, потым сняданне, потым праца, хто куды, якія абавязкі маюць, у каго катэхезы, у каго святліца, у каго вольны час. І спатыкаемся на малітве о 3 гадзіне. Часамі спатыкаемся, часамі кагосьці няма, або ў кагосьці катэхеза, напрыклад, гэта па-рознаму. І, на абедзе, конечно, абед у нас, так. І потым таксама катэхеза, святліца, заняткі, абавязкі, і вечарам ужин, да, малітва. Ну і стараемся ісці в меру вовремя спаць, в меру вовремя, ну, напрыклад, у 11 вечара, напрыклад, гэта часамі, як Гасподзь пазволіць, бо як ёсць штосьці зрабіць яшчэ якія справы, то трэба пасядзець трошку даўжэй, і таму сядзім даўжэй. Вось, але стараемся, бо каб рана ўстаць, трэба вовремя легче. Гэта правда. Сестра, вось 25 год, так, ужо мінула ў кангрэгацыі менавіта францішканак святой сям'і. Якія, можа, вось назаві, ці калі ласка, такія вось 3 рэчы, якія адрозніваюць гэту кангрэгацыю? Вось, маючы выбар яшчэ раз, ну, так, уявім сабе, што быў бы выбар яшчэ раз, вось, выбраць які-небудзь іншую кангрэгацыю. Чаму менавіта, ну, я перакананая, што, напэўна, вы скажаце, што так, пайду ў сваю, але чаму менавіта ў сваю? Вось 3 рэчы, якія выдзяляюць гэтую кангрэгацыю францішканак сесцёр Марыі з усіх іншых. Ну, каб я мела штосьці выбраць другое, напэўна, не выбрала б, бо тое, што выбрала, мне як бы адпавядаюць, і магу нават сказаць чаму. Падабаецца мне францішканскі дух нашай кангрэгацыі. Нясці людзям Хрыста з радасцю. Гэта маюць такі глыбокі сэнс. Цяпер у нашым свеце многа нейкай смутку, разачарованасці, штосьці такое, усе нейкія напружаныя. І нават калі робяць добрыя рэчы, то часамі нейкія яны смутныя. Робячы добрыя рэчы, не трэба смуціцца, толькі радавацца. Вось, і мяне заўсёды прыцягвала гэта радасць. Радасць у служэнні Господу і радасць несці Хрыста другому чалавеку. Другая рэч гэта прастата і пакора такая, так? Сёстры стараюцца выходзіць да людзей з такой прастатой, не ствараць нейкіх напружаных сітуацый, а з прастатой падыходзіць да кожнага чалавека. І між сабой таксама, не? Гэта таксама вельмі важна, як для мяне, да? То есть, напэўна, у другіх кангрэгацыях, напэўна, такое ёсць, але я як бы маю вопыт сваей кангрэгацыі, таму так вось кажу. Гэта першае.
Другое. 3 рэчы. Другое. Як я ўжо зазначыла, што сваё пакліканне я дзякую перадусім за сваё пакліканне Маці Божай. І таму сям'я Марыя для мяне як бы маюць вялікае значэнне. Прыклад яе матчыных рук, яе такой скромнасці, паслухмянасці. Яна такі нясець матчыны пазітыўчык. Яна такая добрая маці, ад якой я вучуся, як быць такой духоўнай мамай для кожнага чалавека. Да? Бо можна быць мамай, не? Можна нясці сябе. Не? Але ж навошта гэта рабіць, сябе нясці, ці там да сябе прывязваць, бо гэта не павінна так быць, не? І таму я як бы заўсёды як бы з дзяцінства для мяне Марыя была такім узорам. Помню, як пачынала чытаць Біблію, што Дух Святы наступіў. Яна такая заўсёды, нідзе ў Бібліі пра многа не напісана, яна нічога так не сказала, кроме аднаго предложення. І тым не менш, яна ў гэтым усім вядзець нас усіх да Хрыста. Скромна, пакорна вядзець. І таму для мяне вот гэта другі, таму сям'я Марыі, так? Вось. Ну і трэцяе, вельмі цікавае. Можа, гэта не самае важнае, але я скажу. Мне падабаецца наш строй, наш адзенне. І таму сям'я Марыі. Вось, сестра Михаліна. Неверагодна. Сестра, хочацца такі так пажадаць, каб гэтая праца вось тут як бы аднаўлялася, прыходзілі, былі новыя пакліканні. Гэта заўсёды благаслаўленне, новыя пакліканні, каб тыя тэрыторыі, на якіх працавалі яшчэ там шмат гадоў, каб гэта ўсё аднавілася менавіта ў гэтым харызмаце. Я думаю, што не памылюся, калі сама мела магчымасць быць у глыбокім, так, гэта сапраўды там вельмі шмат сёстры ўкладаюць. Гэта вельмі адчуваецца. Гэта парафія сапраўды такая залюбленая. Ведаеце, такая залюбленая парафія сёстры. Вось. І хочацца таксама пажадаць шмат цеплыні, потому што матчная любоў, яна ахвярная, але з іншага боку яна заўсёды як бы таксама маюць такую патрэбу вяртання, як бы такога одгуку. І вось хочацца пажадаць і гэта адчуваць, і таксама можа сапраўды гэты прыклад, там дзе вось не хапае такой мацярынскай любві біялагічнай, так, падзякаваць за тое, што вось менавіта маеце такое сэрца і ўсё сваё жыццё аддалі менавіта на тое, каб гэтым людзям служыць, каб з гэтымі людзьмі быць блізка. Дзякуй, сестра. Вялікі дзякуй за размову, было вельмі цікава і за працу. За вельмі прыгожыя працы, асабліва за тую працу, якую тут сястра таксама сваё матчынае сэрца тут на Радыё Марыя нам даруюць час ад часу, там дасылаюць катэхезы. Вялікі дзякуй за гэту працу і за гэтую прыгажосць гэтага жыцця. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Заставайцеся з Богом, пахвалены Ісус Христос. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі.